Доброго ранку. Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку! Сёння, як і заўсёды, мы падрыхтавалі для вас шмат цікавага і карыснага. Толькі спачатку я попрошу вас і ўсіх наших гледачоў зрабіць одну важную справу. Мы вельмі любім важныя справы. Правда, Лесик? Яшчэ як любім. Кася, гавары, што трэба рабіць? Уважліва паглядзець на мяне. Так, Глядзім. Глядзім ва ўсе вочы. Толькі што мы павінны ўбачыць? Ты трошечки подросла, Кася, і гэта адразу усе заўважылі. А што яшчэ мы павінны ўбачыць? глядзіце на маё адзенне. Вельмі прыгожае. Дарэчы, як і заўсёды. Можа, Кася, ты нейкі фокус вырашыла паказаць? Таму мы павінны глядзець на цябе не міргаючы. Ой, колькі пытанняў адразу. Адкажыце лепш, такі колер адзення мне падыходзіць? Вельмі, Касечка, магла і не пытацца пра гэта. А калі я буду у белай сукенцы, як лічыце, стану прыгажэй выглядаць? Кася, табе ўсе колеры падыходзяць. І ты не першы раз пра гэта пытаешся. Я хачу сукенку, якая ўвесь час будзе мяняць колер. Табе патрэбна сукенка-гірлянда. Будзеш ісці і міргаць рознымі колерамі. О, гэта моя мара. Сябры, вы не ведаеце, ці існуе такая тканіна? Вядома, вучоныя працуюць над стварэннем незвычайных тканін, а дызайнеры робяць эксперыменты з колерамі і святлом. О, Лесик, даю табе заданне даведацца імя такога дызайнера, а я абавязкова звярнуся да яго з просьбай стварыць мадэль для мяне. Тады для мяне няхай зробіць сукенку. Кася, ты не супраць? О, цудоўная ідэя! Будзем моднічаць разам! Добра, дзяўчынкі, я дапамагу вам. А пакуль што прапаную пазнаёміцца з адным пярнатым моднікам. Скажу адразу, што яму зайздросцяць не толькі птушкі, але і многія сусветна вядомыя дызайнеры. Ну і ну! Ой, знаёмлюсь хутчэй з гэтай птушкай! Спачатку ранішні мультфільм, а пасля знаёмства. Тады давайте глядзець. А зараз, Лесик, надышоў час пазнаёміць нас з нейкім моднікам. Ужо не церпіцца даведацца яго імя. Калі ласка, прадстаўляю вам Сукараф. Знаёмцеся, Сукараф ці калібры Ганны ці бананаед. Гэта адна і тая ж птушка? Так, адна і тая ж. Імя Сукараф мне больш падабаецца. Яно нагадвае імя прынцэсы. І чым гэтая птушка можа пахваліцца, акрамя прыгожага імя? Сукараф жыве ў Паўночнай Амерыцы і вядома тым, што мяняе колер кожную секунду. Кожную секунду? Птушка-гірлянда? Прыкладна так, толькі лямпачак у яе няма. А як жа у Сукараф атрымліваецца мяняць колер? Вучоныя доўга назіралі за птушкай. Аднойчы нават запрасілі 19 фотографаў, каб зрабіць здымкі гэтай незвычайнай калібры. Працу удалася завяршыць толькі праз 62 дні. І ўвесь гэты час птушка мяняла колеры? Менавіта так. Сукараф мяняе колер з кожным рухам галавы. І ў чым жа сакрэт змены колераў? У пер'і Сукараф. Яно валодае эфектам вясёлкі. Вясёлка звычайна з'яўляецца на небе пасля дажджу. Магчыма, і птушка мяняе колер у той жа час. Можа, пасля дожджыку ў чацвер? Не, дождж і дзень тыдня тут ні пры чым. А вось сонечнае святло мае значэнне. Зверху пер'е птушкі бліскучае, празрыстае і пакрыта тонкім слоем кераціну. Керацін дадае бляску і нашым валасам. Значыць, пёркам птушкі таксама. Калі сонечныя промні трапляюць на пер'е, частка святла адлюстроўваецца, а другая спачатку праходзіць празрысты слой і адлюстроўваецца ўжо потым. Лесик, пачынаеш тлумачыць складана, быццам сваім сябрам, зайчыкам вучоным. Паспрабую прасцей. Сонечнае святло па-рознаму адлюстроўваецца ад пер'я. Таму і атрымліваюцца розныя колеры. Асабліва, калі Сукараф круціць галавой.
А робіць яна гэта увесь час. А ці вялікая гэта птушка-мотніца? Каля 10 сантиметраў. Асабліва прыгожа выглядаюць самцы. У іх быццам карона і каўнер, які ўвесь час пераліваюцца. А калі сонечнага святла няма, як выглядаюць птушкі? Даволі сціпла, цьмяна-карычнева-шэрымі. А чым сукараф любяць ласавацца? Як і ўсе птушкі, яны ядуць насякомых, але любяць частавацца і нектарам кветак. Быццам дюймовачка з казкі, а не птушка. Сукараф мае яшчэ адну асаблівасць. Птушка можа страсянуць сваё тулава 55 разоў за секунду. А навошта ёй гэта рабіць? Напрыклад, каб пазбавіцца ад кропель дажджу падчас палёту, ці каб скінуць пылок з пер'я ў сухое надвор'е. І пры гэтым яна ўвесь час мяняе свой колер. Ой, сапраўды прыгожая і дзіўная птушка. Я рады, калі вам спадабалася знаёмства. А зараз запрашаю ўсіх на яшчэ адзін ранішні мультфільм. Сябры, адкажыце, калі ласка, з героем якой казкі вы б хацелі сустрэцца? З кім-небудзь добрым, толькі не з бабай Гой ці кашэем беснародным. І я б таксама сустрэўся з кім-небудзь добрым і вясёлым. Напрыклад, з Калабком. А вы, дзяўчынкі і хлопчыкі, з героем якой казкі хацелі б паразмаўляць? Свой адказ можаце намаляваць і даслаць нам. Памятаеце адрас? 220-114, город Минск, вуліца Макаёнка, 9. Праграма «Добры ранак!» Ці можна скарыстацца электроннай поштай? Яе вы зараз бачыце на экранах. Мы абавязкова пакажам вашы малюнкі ў нашай праграме. Аўтары самых цікавых работ атрымаюць невялікія падарункі. Сярод іх будуць і кніжкі з вашымі любімымі казкамі. А зараз я прапаную вашай увазе невялікі фільм, які мы знялі падчас ляснога падарожжа. Уявіце, аднойчы мы з Лесікам сустрэлі амаль сапраўднага калабка, толькі вельмі калючага. Калі ласка, знаёмцеся. Вожыкі усеядныя жывёлы. Яны любяць частавацца насякомымі, слімакамі, чарвякамі, ягадамі і фруктамі. Знешне здаецца, што вялікая колькасць іголак замінае яму даволі лоўка рухацца. Але гэта не так. Вожык перасоўваецца даволі жвава. Дарэчы, іголкі вожык ніколі не выкарыстоўвае для нападзення. Яны ў яго выключна для абароны. Калі вожык адчувае небяспеку, ён хутка скручваецца ў шарык. І не кожны асмеліцца падысці да такога калючага калабка. Вожыкі валодаюць цудоўнай памяццю і добра запамінаюць маршруты, дзе ім удалася адшукаць ежу. Будзеце здзіўляцца, але на самой справе яны добрыя плыўцы. Так што лужына ці нават рака для іх не з'яўляецца перашкодай. На лапах калючыка па 5 пальцаў з кіпцюрамі. Яны дапамагаюць вырыць сабе схоўку, калі гэта неабходна. У халодны перыяд вожык можа залегчы ў спячку. А як толькі тэмпература паветры павялічваецца, вожык выходзіць са сваёй нары бярлогі і адпраўляецца ў пошуках смачнага. Вось і наш знаёмы калючык вырашыў пасілкавацца. Вельмі любіць ён паласавацца пчоламі ці восамі, прычым зусім не баіцца іх укусаў. Але бывае, што яго вабіць і садавіна. Вожык можа і з'есці вітамінны фрукт, а можа начапіць яго на свае вострыя іголкі і так прагульвацца па садзе ці лесе. Але навошта ён носіць гэта на сваёй спінцы? Аказваецца, зусім не дзеля таго, каб зрабіць запасы харчавання. Яблыкі ды грушы вожыкі носяць на сваіх спінках замест лекаў. Кляшчы ды клапы часта турбуюць калючыкаў. Тады вожыкі чапляюць сабе на спінку садавіну і кіслым сокам адганяюць паразітаў. Разумныя звяры, скажу я вам. Гэта даўно прыкмецілі людзі. Таму ў многіх казках менавіта вожыкі уяўляюць сабой сімвал мудрасці. Самы час узгадаць знакамітыя казкі, у якіх адным з персанажаў з'яўляецца вожык. А я раю іх перачытаць.
Цудоўнае знаёмства атрымалася. А зараз чаму б нам не паглядзець мультыплікацыйную казку? Сядайте зручней. Уключаю. Надышоў час развітвацца. Жадаем усім цудоўнага дня. Прыемных сюрпрызаў і цікавых адкрыццяў. І давайте дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Усе памятаюць, калі яна адбудзецца. Мы сустракаемся, як і заўсёды, зранку. У нашым добраранку!